Навошта беларускія футбалісты едуць у чэмпіянат Польшчы? Колькі зарабляюць футбалісты ў Беларусі, колькі зарабляюць у Польшчы? Якія самыя знакамітыя беларусы, якія гулялі ў польскім чэмпіянаце? І нават узгадаем аднаго трэнера. Таксама прыгадаем пэўныя скандалы, якія адбываліся з беларускімі футбалістамі ў Польшчы, і нават я прыгадаю адну гісторыю, як мне пагражаў беларускі футбаліст, які гуляў у польскім чэмпіянаце. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, і з намі зноў Зміцер Герчыкаў, былы спартовы тэлекаментатар. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». З промакодам «Зроблена» вы атрымаеце зніжку 15% на першы месяц вучобы, а таксама бясплатны апгрэйд пакета навучання. Да сустрэчы ў школе. Сыркі панцэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Дзіма, прывітанне. Прывітанне ўсім, вельмі рады вас чуць, бачыць, спадзяюся, вы таксама ўжо заахвочаны такім анонсам, які Макс даў у эфір. Слухай, дакладна заахвочаны, і, дарэчы, пад мінулым выпускам з табой людзі пісалі, што вельмі былі зацікаўлены такой калабарацыяй і вельмі былі рады цябе бачыць на нашым канале. Окей, давай распавядаць пра беларускіх футбалістаў у Польшчы. І пачнем з таго, навошта яны ўвогуле сюды едуць. Бо маё заўсёды было адчуванне такое, што беларускія і польскія чэмпіянаты, калі я яшчэ працаваў у футболе, яны не тое, каб вельмі адрозніваюцца па ўзроўні. Слухай, ну калі казаць пра сучаснасць, яны вельмі адрозніваюцца. Калі ты яшчэ працаваў, ведаеце, калі дыназавры там хадзілі па планеце, калі людзі гатавалі мамантаў, калі Макс Пашута пісаў нешта на Голсбай яшчэ, падаецца, то можа так і было. Але зараз давайте паглядзім. У нас, окей, польскія каманды выступаюць у Еўракубках. Яны знатна пралажалі этапы ў топ-турнірах, окей, там выйсце ў групавую стадыю той жа Лігі чэмпіёнаў у Леха не атрымалася, але на момант, калі стартавалі Еўракубкі, усе каманды з Польшчы, якія кваліфікаваліся на кантынентальныя вось гэтыя спаборніцтвы, яны ўсе патрапілі ў Лігу канферэнцый. Прыгадайце, ёсць хаця б адзін зараз калектыў з Беларусі, хто выступае ў Еўракубках. Апошнім быў Нёман, які меў надзею прайсці Рая Валікана, каб патрапіць у Еўракубкі. Гэтай магчымасцю Нёман, на жаль, не скарыстаўся. Тое, што зараз адбываецца ў першынстве Польшы, калі мы паглядзім на легіянераў, на колькасць, на якасць, на колькасць заробкаў, якія клубы могуць сабе дазволіць, на колькасць якасных трэнераў, якія так ці інакш далучаюцца да штабоў. Я не кажу толькі пра, напрыклад, галоўных трэнераў. Увогуле, зборная Польшчы, давай прыгадаем, наконадні атрымала права змагацца за выйсце на чэмпіянат свету 26-го года. Так. Яна фінішавала другой за Галандыю ў сваёй групе, да апошняга тура яны там змагаліся і мелі пэўныя надзеі, але бачыш, нават на нарадовым 1-0 вялі супраць Галандыі, але 1-1 сыгралі. І зараз яны праз кваліфікацыю будуць ісці першы стык з Албаніі, а пасля пераможца пары Украіна-Швецыя. Ну, складаны стык, але сам факт таго, што Польша толькі-толькі у нас была на Еўра, Польша зноткі мае шанец патрапіць на чэмпіянат свету, беларуская зборная, ну, зразумела, што там і блізка няма таго, што раньш было. І таму сёння чэмпіянат Польшы гэта насамрэч сур'ёзная штука. Давай глядзець проста вось па такіх прыступках. Першае, беларускія футбалісты хацелі б туды з'ехаць, і нехта з'язджае, у нас зараз 2 чалавекі гуляюць у экстракласе, для таго, каб зарабіць. Мы памятаем, што колькі ўжо год, так беларускае міністэрства спорта абмяжоўвае беларускіх футбалістаў, трэнераў у заробках. Ты там павінен быць гульцом нацыянальнай зборнай, пэўную колькасць матчаў правесці, каб атрымліваць максімальна вось гэты свой статус фінансавы. Ну, а калі ты проста гулец з Луцка ці там, я не ведаю, Белшыны шараговы, то ты максімум можаш зарабіць там, вось гэты гэп вагаецца, магу крышку памыляцца па коштах, бо зараз не вельмі так паглыблены ў гэтую тэму, але ад 5 там, да 15 тысяч беларускіх рублёў. Калі перакласці ў еўра, гэта, ну, 1500 да 4,5, там, ну, можа 5, я не ведаю. Давай вось параўнаем з тым, што ёсць у чэмпіянаце Польшчы зараз з топ-гульцамі. Тыя зоркі, якія нават у сярэдніх камандах вядуць за сабой калектывы, на якіх разлічвае трэнер, яны зарабляюць, ну, прыкладна 25 тысяч еўра на месяц.
Вау. Гульцы так званай ратацыі, ну ведаеш, такі плюс-мінус, выйсці пад заменку, дапамагчы там, ну не зорна там пацягаць гэты раяль, гэта ад 7 да 14 тысяч еўра на месяц. Ну і маладыя гульцы гэта ад 3,5 до 6 тысяч. Вось гэта такі стандартны рэйт, што называецца, адчуйце розніцу. Але ёсць яшчэ топавыя гульцы ў чэмпіянаце Польшчы, якія атрымліваюць, ну, такі выключныя заробкі. Ну, ось давай разбяром на прыкладах. У Легіі ёсць такі гравец Вінагр, Рубін атрымлівае 94 тысячы на месяц. 94 тысячи еўра на месяц. Лідар Леха Міхаэль Ішак, гэта такі сімбаль польскага Леха, які забіў ужо больш за 100 галоў за галоўную каманду. Ён такі, ведаеш, правадыр калектыву. У мінулым сезоне Лех стаў чэмпіёнам, і нават яго мурал зрабілі ў Познані. На пачатку такі смешны, ён сам лысенькі з бародкай, і там, ведаеш, было такое адчуванне, што чалавек быццам бы выйшаў на мясцовы рынак чакаць трамвая. Там яшчэ трамвай познанскі на фоне быў. Там было вельмі шмат абурэння ў соцсетках, але пасля там выправілі гэты мурал, дамалявалі, ён зараз такі пэўны пекны прыгожы. І вось Ішак зарабляе зараз 82 тысячы на месяц. Дарка Чурлінаў, які грае за Егелонію, 71 тысяча еўра на месяц. Ну вось параўнаце проста гэтыя заробкі і зразумейце, што, я думаю, кожны з беларускіх футбалістаў зараз марыў бы апынуцца ў экстракласе, хаця б на сярэдні заробачак. Другі момант — гэта зразумелы лад жыцця. Ну, ты бачыш, што ў нас ёсць шэраг каманд з заходніх рэгіёнаў, Гародня, Берасці, заўжды там людзі, якія разумелі і мову польскую, бо прымалі гэты ТВП, ці як там яго, па прыёмніках у дзяцінстве, яны чулі польскую мову, зноў-такі касцёл, гэта пэўная такая рэлігійны ўплыў, які быў. Яны раслі вось з гэтай культурай, яны разумеюць мову, разумеюць культуру, разумеюць традыцыі. Ну і адпаведна, калі ты патрапляеш у гэтае асяроддзе, ты ўжо больш-менш адаптаваны. Плюс заўсёды ёсць шанец паехаць дамоў калі ў цябе ёсць працоўная польская віза, і ты можаш вяртацца ў Беларусь, то ты, зразумела, можаш ездзіць там ці то на выходныя пасля тура, ці то на нейкія святы там вяртацца дамоў. Гэта, ну, істотна, ведаеш, калі ты там дзесьці, я не ведаю, граеш у Арэнбурзе, ці я не ведаю, якой там дупе яшчэ расейскай могуць граць зараз беларускія футбалісты, з Уралу там павяртацца, ты пакуль даедзеш, то ўжо адразу трэба і назад ляцець. Трэці момант — гэта тое, што няма сверхчакання. Вось раней нашыя футбалісты даволі часта ездзілі на збор у Польшу, я маю на ўвазе каманды, да таго, як Міністэрства спорту і абароны беларускіх традыцый і футбола забараніла гэтыя зборы за межамі, то беларускія каманды заўсёды ўзімку ездзілі у Польшчу, зноў-такі тыя ж заходнія калектывы. Шмат каго з футбалістаў бачылі, польскія трэнеры разумелі, ведаеш, што яны могуць, якая столь у гэтых футбалістаў. Няма прэсу коштаў, так? Калі Ілля Шкуры, напрыклад, пераходзіў у Легію за Сталі, то там кошт яго трансферу быў за 1 000 000 еўра, і адпаведна ўсе там гэта абмяркоўвалі, як можа Легія выдаткоўваць на форварда там з клуба аўтсайдера, на беларуса, які там, ну, ведаеш, не топавы, не Крыштіану Роналду, умоўна, і гэта заўсёды педалявалася. І гэта ўсё, ну, так ці інакш цісне, гэта так ці інакш уплывае. Ну, калі Беларусь пераходзіць, ну, адпаведна, якія там кошты, бух ты мой. Нас заўсёды, ну, наколькі я памятаю, з большага кантракты падпісваліся, асабліва ў сярэдніх клубах, на год, каб не трэба было далі там нешта, гэтыя адпускныя выплочваць, ведаеш, там яшчэ нейкія, што, карацей, ты сыходзіш у адпачынак там дзесьці на пачатку снежня, а зноў-такі з табой кантракт падпісваюць новы там у лютым. І вось гэтыя 2 месяцы яны выпадаюць, табе не плоцяць заробак, там не трэба плаціць адпускныя, гэтак далей, гэтак далей. Ну і таму гэтымі вольнымі агентамі беларусы могуць з'язджаць без суровай кампенсацыі. Ну і адпаведна, давай шчыра, узровень чэмпіянату Беларусі, ну апошнія, ну, на мою думку, гадоў 5-6, ён так пікіруе. Ну і зразумела, што ніхто не патрабуе ад гульцоў, якія прыязджаюць з Беларусі, адразу там, як кажуць, ведаеш,
даруйце за гэтае рускае слово, тащіць, да, вось гэта, выцягваць у адзін твар. Ну і гэта плюс да адаптацыі. Ну і апошняе, давай згадаем, што ну, гістарычна так складвалася, што беларусы едуць у Польшчу, беларусам нармальна там у Польшчы. Адзін з першых увогуле легіянераў вось яшчэ на гэтым стыку з савецкіх часоў, радзянскіх, так, калі Саюз распадаўся, Сергей Мілюсік, ён ехаў у Матор у Любін, ён ехаў пасля Сергея Алейнікава, які той з'ехаў за мяжу у Італію, калі не памыляюся, тады яшчэ ў 89-м годзе. Пасля Юры Малееў паехаў у Завішу, пасля Андрэя Хлебасолаў паехаў у Кракаў за Віслу, Эдуард Бултрушевіч тут быў, ну вось людзі, якія на слыху былі ў 90-е, яны вось, знаеш, так праклалі гэтую сцяжынку, пасля ў нас ужо там людзі, якія патраплялі ў зборную, якія, ну, такімі былі ўжо больш-менш пазнавальнымі персанажамі, той же Амельянчук, той же Сергей Крывец, Мікалай Брамфілаў тады ж таксама яшчэ быў. Ну і пасля вось гэтыя прагляды, якія былі, ведаеш, беларусы ўжо такі мікс зайшлі, можна ўзгадваць там колькі прозвішчаў, там Філіп Рудзік быў у Гурніку, Ягор Зубовіч у Гілоні, Зміцер Верхаўцоў быў у Кароне Скільцы, ну вось Зубовіч і Верхаўцоў такія гісторыі пшэ-пшэ, як кажуць у Польшчы, знаеш, адзін падпісаўся, не зыграў ніводнага матча, Верхаўцоў, ён паступова так зверху ўніз ішоў, ну, наколькі я чуў, і пасля гэтай яго праблемы з дысцыплінай, праблемы з тым, што не мог трымаць сябе ў руках перад спакусамі, яны там па яго кар'еры дадалі і білі, я, наколькі разумею, вось па гэтых чутках, якія даходзяць, то і збілі Дзмітрыя так з нармальнага ўвогуле шляху жыццёвага. Ну, колькі ў нас тут, там, я не ведаю, колькі месяцаў таму той же Шыстюк, які зараз у Іслышы, ён ездзіў у Арту разам з Плотнікавым з кіперам, яны у Варту паехалі, штосьці там былі на зборах, але павярнуліся, ну, ведаеш, можа і да добрага, бо Варта у нас была ў элітным дывізіёне разам з Лехам, а зараз ужо ў трэцім пыліць, яна так спікіравала просто такі, ну, топ быў прарыў з эліты, з экстраклясы ў Д2, атрымліваецца ў трэці дывізіён. Таму так гэта складваецца, і з гэтых складнікаў выбудоўваецца такі, ведаеш, шлях жоўтай цэглы, як той смарагдавы горад, вось тое ж самае для беларусаў Польшча была для футбольнай. Мы зараз паразмаўляем яшчэ пра персаналіі крыху пазней, а раскажы, вось у польскім футболе, ну, як і ў кожным, ёсць прафесіянальныя лігі і ёсць непрафесіянальныя, дзе людзі могуць паралельна працаваць. І вось ці беларусы ездзяць у Польшу толькі ў прафесіянальныя лігі, ці ёсць ўсё ж такі нейкі досвед вось у гэтыя нішыя дывізіёны? Ты ведаеш, мне так падабаецца пастаноўка пытання, што ці беларусы ездзяць, быццам бы іх тут, так ведаеш, чакаюць, скауцяць там, шлюць прапановы. Апошнімі разамі, калі я не памыляюся, ну, калі я яшчэ працаваў у Беларусі ў той же федэрацыі, я памятаю, што сур'ёзныя грошы за кагосьці з беларусаў прапанавалі менавіта ў беларускім чэмпіянаце, калі вось быў Батэ той топавы ліга чэмпіёнскі, тады і за Крыўца вось грошыкі прапанавалі, за Арцёма Раськова, але тады Капскі Анатолій Анатольевич, царства небеснае, ён вельмі жорстка вёў трансферную палітыку, ён адмаўляў, там неблагія грошы былі такія, ведаеш, сярэднія грошы па нашай лякарні, але Капскі быў упэўнены, што гэтых граўцоў трэба прадаваць больш сур'ёзна, ну і мы бачылі, што пасля на гэтым Батэ сапраўды зарабіў. Зараз гэтага няма, зараз такой цікаўнасці няма, разумею, зараз болей, знаеш, цягнуць па пэўных знаёмствах, па пэўных сувязях агенцкіх, па пэўных сувязях тых, хто быў. Ну, увогуле, калі глядзець, вось у нас ёсць экстракляса, так, гэта вышэйшы дывізіён, гэта як эліта беларуская, там, не ведаю, як яна зараз, Беларусьбанк вышэйшая ліга ці называецца яшчэ. Пасля ідзе Д1 і Д2. Вось гэтыя тры дывізіёны, яны прафесійныя. Што я маю на ўвазе? Там ўсё сур'ёзна, там кантракты, там тэлебачанне. Яно паказвае і нават у нашым разуменні трэцюю лігу, то есть эліту, першы і другі дывізіён. Там тытульны спонсар, там тэндеры на кантракты, на тое, каб трансляваць гэтыя гульні, тэндеры на тое, каб мець генеральнага партнёра, тэндеры на тое, каб гэта ўсё акупалася, пэўныя абавязкі для тэлебачання, для клубаў, рэкламныя медыа і гэтак далей, гэтак далей. Карацей, гэта бізнес-лігі, бізнес-прадукт, які мае на сваім намеры не толькі развіваць футбол, але яшчэ і зарабляць. І гэта факт, што польскія клубы ад свайго
першынства яны атрымліваюць грошы. Яны атрымліваюць неблагія грошы, вытрачаюць яшчэ болей. Гэта асобная такая, ведаеш, гэта для асобнай нават перадачы, вось гэта ўсе эканамічныя фінансавыя штукі, каго там утрымліваюць мецэнаты, хто там трымаецца на спецыфічных, скажем так, мадэлях эканамічных, але давай сёння ўжо тады пра беларусаў весці Так ты размову. цікава зацізірыў цікавыя эканамічныя мадэлі, окей. Карацей, у клубаў ёсць бюджэты, якія папаўняюцца, у тым ліку вось гэтымі грошыкамі ад лігі, ад тэлекправы, гэтак далей. Гэта вось, прафесійнае стаўленне. Далей гэта не прафесійныя лігі, гэта калі ты можаш сумяшчаць, скажем так, ты працуеш там, я не ведаю, настаўнікам, а ўвечары дзесьці там у гэтым D4 можаш яшчэ пыліць. І атрымліваецца так, што там ужо аматары, якія сумяшчаюць, якія там, ведаеш, кайфуюць, для сябе хтосьці грае, хтосьці ўжо, давай шчыра, так едзе з кірмаша, і так, 35-36, так, разумее, што гэта проста для душы. Хто-то пераймае капеечку. Гэта таксама ёсць, што хтосьці працуе, і каб яшчэ дазарабіць, там то мінік, то яшчэ вось гэтыя аматарскія дывізіёны. Хтосьці не можа знайсці сябе пасля футбола. Гэта велізарная праблема, і для Беларусі яна аграменная, і для мяне, шчыра кажучы, вельмі дзіўна, што ўзагалі ніхто не звяртае на гэту ўвагу, што многія футбалісты губяцца пасля таго, як футбол заканчваецца, і не знаюць, што з сабой рабіць, і зноў-такі хтосьці гэта топіць у алкаголі, хтосьці там яшчэ ў шэрагу такіх негатыўных момантаў. Вось, у Польшчы ёсць таксама людзі чапляюцца за тое, каб, ведаеш, працягнуць свой футбольны век. І яшчэ ёсць адна катэгорыя, людзі, якія ідуць у гэтыя аматарскія дывізіёны, каб аднавіцца, каб паспрабаваць аднавіць сваю кар'еру пасля сур'ёзных траўм. І вось беларусы таксама ў тым ліку. Насамрэч, вось шэраг маіх калег, якія працуюць у Беларусі, яшчэ, я не ведаю, ім гонар, ім пашана, бо толькі, мне падаецца, крэйзі і фанаты сваёй справы зараз будуць пісаць пра беларускі футбол сур'ёз, у гэта ўсё пагружацца. Шмат беларусаў было ў D4, у D5, пра іх шмат пісалі. Кагосьці мы можам памятаць па прозвішчах. Там, ведаеш, там Еўген Севасцянаў, Артём Гамелько, яны ў свае часы былі ў зборнай кандраціўскай, той, якая грала на еўра, брала бронзу еўра. Хтосьці мог яшчэ там дзесьці быць пазнаным па вышцы беларускай, так, там Чалядка, Байдук, там дзесьці яны яшчэ ў усялякіх Дынамах, Брэстах, Славіях былі. Далей гэта ўжо такія людзі, ведаеш, там толькі, можа, Сергей Дашкевіч з прэсбола, які ведае ўсё, там усё гэта храніць у сваіх талмудах, я не ведаю, фаны справы, як Сергей Заркевіч, Вова Пірог, вось яны могуць памятаць, ты зараз там нейкае прозвішча мне даш, там Наздрын Платніцкі, там, дзе ён там у Клецку, Полацку, Бог яго ведае, у мае часы граў, там другім, трэцім дывізіёне, такі, канешне, я ведаю, я памятаю, там табе дасье яшчэ дадуць. Але гэта ўжо не да мяне. Вельмі шмат, насамрэч, такіх людзей, якія з'ехалі ў Польшу, якія ехалі па працы, якія ехалі пасля таго, як не знайшлі сябе ў беларускім футболе, зноўкі па запрашэннях, дзесьці кагосьці агенты падцягнулі, дзесьці камусьці нешта абяцалі, дзесьці кагосьці проста пабачылі, там, ведаеш, на тых жа мініках ці на зімовых нейкіх такіх турнірчыках па падтрыманню формы. Вось, і гэта таксама шлях да польскага футбола, ён таксама існуе, і мне падаецца, зараз вось у D4, у D5, ва ўсіх гэтых аматарскіх дывізіёнах беларусу набярэцца, на нашу нейкую, там, я не ведаю, другую лігу, там, на дывізіён ці на маленькі такі чэмпіянацік. Сертыфікат у школу польскі на так – выдатны падарунак на зімовыя святы. А промокод «Зроблена» дае магчымасць бясплатна праапгрэдзіць пакет навучання. Сыркі пансэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Давай пераходзіць да знаменітасцяў. Мне падаецца, што галоўны чалавек, які ўзгадваецца, калі кажуць пра беларусаў у польскім футболе, гэта Сергей Крывец. Не, гэта відавочна. Сергей увогуле гэта такая, ведаеш, моя любоў яшчэ з часоў, калі я працаваў у футболе доўгі час. Сергей гэта, і топчык як чалавек, і па інтэлекце, і па размове, і па асэнсаванню сябе, па асэнсаванню футбола. Не вельмі пазітыўныя ўспаміны, ўражанні. 2 заходы ў яго было ў Польшу, відавочна першы, вось пасля гэтага батэ сенсацыйнага ён паехаў у Лех, у Познань, дапамог чэмпіёнам Польшчы Леху зрабіцца, граў у Лізе Еўропы. Ён і зараз, дарэчы, у Польшчы ў Познані грае. Ён у
24 годзе скончыў, ну, абвяшчалі там, што сканчваў кар'еру. Пасля ён граў яшчэ з фан-клубам Леха, у складзе гэтага фан-клуба яны там ганялі мяч. Пасля ён застаўся ў структуры Леха пасля заканчэння кар'еры, а зараз ён, калі не памыляюся, граючы трэнер другой каманды Леха, там яны ў ніжэйшых дывізіёнах, ён выходзіць і не толькі трэнуе, а яшчэ і, ну, распавядае, як трэба гэта ўсё граць. Калі не памыляюся, у яго жонка Патрыцыя, яна сама была з Познані, ну, родам, і я так разумею, што ён зараз дзесьці там, дзесьці у Познані жыве. Ну, вось ён, ведаеш, такі чалавек дасканалы ў стаўленні да сваёй справы. Другі раз ён заходзіў ужо пасля Меца, пасля калі ў яго ў Францыі не вельмі атрымалася, там была Вісла Плоцк, калі ўсё пачыналася даволі добра, але пасля была траўма, і яна яму ўсё сапсавала. Ярка з Гдыні. Ну і вось зараз ён па-ранейшаму пазнавальны ў Познані, ён па-ранейшаму на такім добрым рахунку. Вось я спадзяюся, што ў яго ўсё атрымаецца, можа яшчэ і кар'ера ў яго будзе, ведаеш, такая ж, як і футбольная. Я яму вельмі гэтага зычу, бо буду рады сустрэцца, калі так надарыцца магчымасці, калі ён глядзіць нашу перадачу, наш падкаст, то сапраўды Сяргей гэта вось такое, ведаеш, добрая, пазітыўная, светлая пляма вось ва ўсіх гэтых гісторыях апошніх гадоў. На другое месца я Ваню Маёўскага пастаўлю. Таксама моя футбольная любоў яшчэ са зборнай Беларусі, калі мы працавалі з белакрылымі, чалавек, які заўсёды і натхняўся сялякімі ідэямі, які заўсёды быў за любы кіпіш. Ваня заязджаў сюды толькі на год, ён быў у Завішы, але там увогуле не было ніякіх пытанняў да яго. Завіша вылецела ў той год, калі Маёўскі граў, але да Ванькі не было пытанняў, бо, ну, такі самы зноткі яскравы прыклад, ён некалькі разоў уваходзіў у сімвалічная зборная тура. Ну і зразумела, калі ты граеш у аўтсайдеры, такое, ну, вельмі складана зрабіць, бо, ну, вельмі высокая канкурэнцыя, і зноў-такі узровень людзей, якія перамагаюць, ён значна, узровень успрыняцця тых людзей, ён значна больш, ведаеш, пазітыўны. Ну і апошні Сяргей Мелянчук, які пераехаў у Легію, які так выгрызаў сабе месца ў стартавым складзе Легіі, які пасля дапамог Легіі стаць чэмпіёнам, стаў асноўным гульцом гэтага склада, ну і паехаў далей у сваю гэту велізарную вандроўную кар'еру. Там вельмі дзіўна Украіна расійская, ну, карацей, таксама был такі трамплін, з якога Мелянчук паляцеў такі сур'ёзны футбол. Ну і там яшчэ былі адпаведна людзі ў 90-х, усе шэраг прыгадваў, але тут я, канешне, не эксперт, бо сам яшчэ быў малы і дурны, і, ведаеш, так вельмі смутна памятаю, хто там і як быў, але заўсёды прыемна, калі нешта такое вось узгадваецца, нешта сустракаецца. Вось прыгадвалі там Мельничука, там мінская тарпеда, вось тое ж самае, ведаеш, калі ў свае часы глядзіш на Сяргея Яром, а пасля з ім супрацоўнічаеш, калі ён становіцца ўжо трэнерам моладзевай зборнай. Ну, ось такі часовыя пертурбацыі, яны на пэўную хвалю настальгіі наталкваюць, але, канешне, тая хваля мяне ў 90-е не вынесе. Слухай, але былі не вельмі прыемныя ж прыклады таго, як беларусы ехалі ў Польшу. Напрыклад, Павел Савіцкі, Зорка, Гродна. Тут, канешне, ёсць нюансы. Слухайце, ну, мне падаецца, што гэта ўжо менталітэт. Тут ужо тое, што ў Пашы быў талент, гэта неаспрэчна. Тое, што Савіцкі мог сябе выцягнуць кудысьці ў сур'ёзную Еўропу, я не сумняваюся ні на секунду. Чалавек, які ў 16 пачаў граць у чэмпіянаце Беларусі, чалавек, які там, ведаеш, усімі экспертамі, якія заўсёды друг з другам не пагаджаюцца, быў прызнаны там ледзьве не галоўнай моладзевай надзеяй, чалавек з такой тэхнікай, які мог граць і інсайды, і на фланзе, які мог на форварды згуляць, які з хуткасцю быў, з разуменнем таго, як апынуцца там, дзе трэба ў патрэбны час. Ну, мне падаецца, што толькі, ну, напэўна, калі бы Ігор Кавалевіч з ім ездзіў усюды, то тады Савіцкі мог бы і ў мадрыдскім Рэале апынуцца. Але патрэбна было прызначыць там не Карла Анчалоці, а Ігора Кавалевіча галоўным трэнерам. Вось мне падаецца, гэта адзіны чалавек, які можа Савіцкага ўтрымаць у руках. Ну, бо, ведаеш, ён з'ехаў у Ягелонію ў свае часы ў 15-м годзе, правёў 5 матчаў, адразу вярнуўся. Мне падаецца, зноў-такі з майго асабістага вопыту, калі вось мы з Пашай працавалі колькі год, так
крышку даверы выбудавалі, мне падаецца, адно да аднаго. Гэта было пытанне прыярытэту і ўзросту. Вось у пэўным узросце яго былі зусім іншыя прыярытэты, чым, ведаеш, патрапіць у мадрыдскі Рэал. Можа, з узростам гэтыя прыярытэты змяніліся, але мне падаецца, вось калі я бачу яго кар'еру, бачу, як ён ездзіць у Гродна, там ездзіў у Берасці, пасля вярнуўся ў Гродна, што, магчыма, у Беларусі яго ўсё задавольвала. Ну вось усё, што ён хацеў мець ад футбола, ён атрымліваў. Футбол, усё, што хацеў мець беларускі, атрымліваў ад яго. Ну, вось такая была сінергія, такое суіснаванне. Я сапраўды шкадую, што чалавек такога таленту, ну, не раскрыўся на ўсе 100% і не даў нам магчымасці казаць пра сябе як пра сур'ёзнага легіянера, бо я ўпэўнены, што праз тую ж Польшу ён пайшоў бы далей. Ну, але тут hats off, як кажуць, да Кавалевіча, бо адзіны, я ж кажу, адзіным на маёй памяці чалавек, які знайшоў нейкае такое метад, ведаеш, як кажуць, кнута і перніка, вось як балансуе з савецкім. Бо ў зборнай я бачыў рознае і магу сказаць, што, канешне, складана знайсці шлях да сэрца такога чалавека і да розуму такога чалавека. Слухай, ну ты карэктна, і я паважаю гэта, вельмі кажаш пра Паўла Савіцкага. Давай узгадаю, як я гэта памятаю. Бо я тады працаваў у спартовай журналістыцы таксама. І што я тады чуў, што ў Савіцкага былі вялікія праблемы з дысцыплінай у Польшчы, у Беластоку. І быццам бы вось тое, што ты кажаш, што яго цікавіў не футбол, а нешта іншае. Нейкія задавальненні, не ведаю, забавы іх і так далей. Што мне тады таксама было вельмі шкада, што ён не раскрыў свой патэнцыял, бо ён сапраўды з'язджаў з Беларусі ў статусе суперзоркі маладой, які быццам бы пасля Польшчы можа паехаць там, не знаю, у Германію, у Францыю, у Англію, куды заўгодна. Але у меня ёсць асабістая гісторыя з Паўлом Савіцкім. Неяк, па шчырасці, я не памятаю, гэта было ўжо пасля Польшчы ці да. Я зрабіў такую публікацыю, дзе пашукаў фатаграфіі з соцсетак Паўла Савіцкага, а тады ўжо былі, ну, даволі развітыя соцсеткі, тады ўжо все публікавалі, але неяк пра свой імідж, падаецца, не ўсе думалі. І вось Павел Савіцкі быў тым чалавекам, які не вельмі думаў. І мы сабралі яго пост, дзе ён там нешта публікуе, як ён забаўляецца. Я шчыра нават не памятаю, што там былі за здымкі, але ўспрынята гэта было не вельмі. То бок, вось чалавек не загуляў, і вось так паказваецца. І мне падаецца, што ці на наступную раніцу пасля публікацыі матэрыяла, ці неяк праз дзень, мне яшчэ ў кантакце напісаў сам Паха Савіцкі, як ён быў падпісаны, і пачаў мне пагражаць, што калі я не выдалю публікацыю, то яго сябры там нейкія з дубінамі ці там з палкамі знойдуць мяне, і тыпу мне будзе дрэнна. Тады я вельмі напужаўся, адразу пачаў пісаць сваім рэдактарам, тыпу, што рабіць, ратуйце. Мы публікацыю выніку не выдалілі. Вось. Шкада, вялікі талант, і мне падаецца, што сапраўды мог зайграць Польшчы, бо ён з Гродна, я так разумею, і культурная нейкая розніца тут таксама могла б, ну, была б невялікая, вельмі быццам бы разумеў, што тут адбываецца ў Польшчы, але жыццё. Давай ўсё ж такі пра пазітыў. У нас ёсць зараз два беларускіх гульца у польскім прафесійным футболе. Давай пра іх распавядзем. Ну, у эліце, у экстракласе у нас зараз два гульцы. Ну, першае, мне вельмі падабаецца гісторыя. Я асабіста не знаю гэтага хлопца, Германа Баркоўскага, але мне падабаецца, як ён ідзе, мне падабаецца, як яго вядуць, як з ім працуюць агенты, як яго нацэльваюць на паступовы рост. Слухай, ён з'язджаў з Беларусі з добрымі паказчыкамі выніковымі, ён з'язджаў з Беларусі з Берасця, калі меў 10+16, калі я правильно нагугліў. Ён з'язджаў у Непаломіцы у такі маленькі клуб. Вельмі цікава, што калі Непаломіца прабілася у эліту, у іх нават база не адпавядала стандартам экстраклясы. Ім прыйшлося спешна перабудоўваць базу, яны 1,5 гады
на гэта патрацілі. Яны гралі ў Кракаве на стадыёне Краковіі. І вось яны, калі прабіліся ўжо ў эліту, яны сталі, калі я не памыляюся, 75-м горадам, у якім экстракляса ўвогуле прапісалася. Там, я памятаю, дзень адкрыцця быў, ведаеш, ну, як, я не ведаю, можна правесці аналогію дзесьці, ну, ці то ў Слуцку, ці то, я не памятаю, у Гарадзей, напрыклад, так? Вось адкрылі новы там распранальні, і стаяў сам прэзідэнт клубу, яго бралі інтэрв'ю, ён быў вельмі задаволены і ганарыўся тым, што Непаломіца прымае экстраклясу, але распавядае, што окей, у нас там не хапае яшчэ трыбун, там трэба мінімальная 5 тысяч, падаецца, у Польшы ў экстраклясе ці крышку болей. Ім там не выстачала, ім даравалі гэтую магчымасць, там далей, там былі праблемы з месцам для відэакамер. І вось яны казалі, што мы імкнемся гэта ўсё перарабіць, але сам факт таго, што вось такі драбнюткі, маленькі горад, ён прабіўся ў эліту, ён замацаваўся ў эліце, і ён працягвае расці, ну, гэта была вельмі крутая гісторыя, і вельмі крута, што, ведаеш, ну, з'язджаць з Беларусі, з расійскіх Дынама, дзе яшчэ там, я не ведаю, як зараз, но з часоў Зайцаў, мне падаецца, засталіся дзесьці там грошыкі ў кубышцы, і можна запрашаць гульцоў. Бачу, што раз Александр Седняў прыехаў у берасці, значыць, грошы там былі. Ось, і з Казахстана я маю на ўвазе. Вось, і сама вось гэта патрапленне Непаломіцы ў эліту, гэта была свайго рода сенсацыя. І вось Герман ідзе туды, ідзе ў экстраклясу, і там адаптуецца даволі няблага. Ён 17 матчаў правёў, 4+3, слухай, для чалавека, які, падаецца, упершыню увогуле выступае за межамі, там 20-21 год яму, падаецца, быў. Ён выглядаў вельмі неблага. Непаломіца вылятае, ну, гэта зразумела, бо вельмі сур'ёзныя разрывы былі, ну, такія, скажам, класавыя, ведаеш, у гэтай сітуацыі, у гэтай каманды з астатнімі. Ну і вось на Баркоўскага прыходзяць розныя клубы, і ён абірае, ён адмовіўся ад Расіі, ён адмовіўся там ад шэрагу прапаноў, і заставаліся некалькі калектываў польскіх, з якіх я вось 100% чытаў, што Раку яго хацеў, з Чэнстахова, які граў у Еўракубках, і яшчэ нехта, можа, тая ж Кракове, не памятаю. Але ён абраў Пяст, ён абраў Глівіцы, не самы такі моцны клуб, не самы прагрэсіўны клуб, але ён разумеў, што, па-першае, ён будзе там граць і граць многа, і, па-другое, што там, ну, стылістыка была плюс-мінус яму блізкая, там, фізічная, з рухамі, з пастаянным такім ціскам праз цэнтральную зону. Ну і зараз у яго 12 гулень, 2+1, гэта не вельмі, але, па-першае, Глівіца зараз, ну, очевидці не топ. Глівіца зараз на апошнім месцы знаходзіцца ў табельцы, але там колькі матчаў у запасе ёсць. Ну і зразумела, што ёсць яшчэ час і шансы там падняцца ў табліцы. Ну і плюс галоўнае, што ён набірае найгрыш у экстраклясе, ён набірае імідж, ён набірае вось гэта, ведаеш, пазітыўнае стаўленне да сябе. Ён яшчэ па дакументах належыць Непаломіцы, якая грае ў першай лізе. Там пасля будуць размовы, ці то ён будзе павяртацца, ці то Глівіца будзе яго выкупаць. Але сам факт, што вось такой гульнёй, ведаеш, ён сабе зробіць імя, сабе зробіць імідж, і я ўпэўнены, што вось, ну, наступны крок вось да серадняка польскага дывізіёну ён зробіць. Плюс яшчэ выступы за зборную, наколькі я разумею, Алас яго там выклікаў. Гэта ўсё дае вістоў, ён набірае на новым узровень тут, ну, значна вышэйшы, чым у чэмпіянаце Беларусі, гэта 100%. І я вельмі спадзяюся, што ў яго атрымаецца далей зноўкі не памыліцца з выбарам клуба, ісці вось, знаеш, так па прыступках. Ну і зноўкі, што можна чытаць, што ён такі працавіты, ён вельмі адэкватны ў стаўленні да сябе, да сваіх магчымасцей, таму я зычу яму поспеху і вельмі спадзяюся, што у яго атрымаецца. Тым больш, што, ну, давай я скажу такую суб'ектыўную думку. Я думаю, што заўзятары з Польшы, якія прыйдуць у каменты, яны будуць спрачацца, але мне падаецца, што ў Польшчы зараз вельмі сур'ёзны брак форвардаў. Ім вельмі не хапае разнастайных класічных форвардаў. І вось мы зараз павернемся да Іллі Шкурына, і для мяне ўвогуле не зразумела, чаму шэраг сур'ёзных клубаў, якія знаходзяцца ў топе польскім, не звяртаюць на яго ўвагу, бо некалькім клубам ён відавочна пасуе. У Шкурына ўвогуле такі роллер-коустер быў, так, ведаеш, гэта Халігалі паратрупер быў у Польшчы, бо ў яго была на пачатку не вельмі ўдалая арэнда ў
Раков з Чэнстаховы, з кіеўскага «Дынама». Пасля ён другі раз, калі зайшоў у Польшчу, ён быў у «Сталі», і з Меліцам ён разрываў, ён адразу там гол плюс пас у дэбютным матчы, пасля ён там прызнаваўся, калі не памыляюся, граўцом месяца, пасля ён падоўжыў кантракт, і ён там, ну, быў такім, ведаеш, форвардам, якога інтэгравалі ў схему, які рабіў сваю справу, ну, бачна было, што карыстаюцца моцнымі бакамі ілі. Але у лютым 25-го года, вось на пачатку гэтага года Легія шукала нападаючага, ім вельмі трэба было такі наканечнік, яны прыдбалі Шкурына там за мільён з чымсьці, але там шэраг праблем быў, там, па-першае, ён быў ужо, падаецца, не мог патрапіць у лігу канферэнцыю, плэй-оф его не маглі заявіць, яму трэба было яшчэ час на адаптацыю, яшчэ Легія грала такі даволі спецыфічны футбол, які, ну, я ўвогуле, калі глядзеў матч, я табе шчыра скажу, я не мог зразумець, чаму Іллю выкарыстоўваюць у такім рэчышчы, ведаеш, як форварда дапаможніка, форварда, на якога арыентуюцца толькі як на такую фізічную сілу, ну, не таргетмена, але штосьці падобнае. Форвард, які вінен там тараніць, ціснуць. Вось палякі пісалі, што яго там лішняя вага, і з-за гэтага ён не можа там хутка бегаць, але вось як я гляджу, я, ну, не разумею, чаму вось сфера выкарыстання ў Легіі яго была менавіта такой. І што цікава, ён выйшаў у фінале кубка і дапамог Легіі заваяваць кубак. Ён там забіў, калі я не памыляюся. Ён выйшаў у суперкубку вось улетку супраць Леха, дзе ён забіў і дапамог выйграць Легіі суперкубак. Але вось там, ну, у Легіі ввогуле зараз такая катавасія, ведаеш, каманда, якую заўсёды арыентуюць на чэмпіёнства, яна зараз там на дне першай дзесяткі, яна грае ўвогуле незразумелы футбол, і там пастаянна вакол яе нейкія такое шумідла ідзе. Ну і Шкурына прадалі ў ГКС, і зараз ён у Катовіцах, у камандзе, якая ідзе на 13-м месцы, 8 матчей, 2+1, ну, зноў-такі такая, ведаеш, як, выбачайце зноў-такі за рускую мову, рабоча-кресціянская такая каманда, на мой суб'ектыў. Я, можа, памыляюся, мяне за гэта закатаюць, але, ну, вось, блін, я, напрыклад, бачу Ілью ў Леху. Вось зараз Леху вельмі патрэбен нападаючы замест Ішака. І Лех ніяк не можа выйсці вось на гэты свой чэмпіёнскі ўзровень, каб ты разумеў, наколькі ўсё плохо ў Леха, і наколькі ўсё дрэнна, і наколькі патрэбен ім нармальны чалавек у наступе, яны прагралі ў лізе канферэнцыі камандзе з Гібралтара. Яны прагралі 0-1, я бачыў гэта. І каманда з Гібралтара пасля гэтай перамогі ў Твіттары змяніла сваю шапку, і там была першая каманда з Гібралтара, якая атрымала перамогу ў Еўракубках. Першая ў гісторыі футбола. Гэта так і ёсць. Гэта, ну, блін, такая была бездань сораму, якая адкрылася. Ну, і вось Ішаку зараз 34, мне падаецца, у яго ёсць пэўныя праблемы са здароўем, даволі крытычна зараз для коуча Фрэдрыксена там змены, але, ведаеш, я вось гляджу увогуле у Польшы зараз нападаючыя такія на пазіцыі дзесяткі, ну, нейкія лёгкія, хуткія, якія імкнуцца там больш рухацца, і няма разумення, што нападаючы гэта той чалавек, на якім можна замкнуць свае камбінацыі, на якім можна вось гэты ўсе рухі знутры выводзіць на нармальны прастор, на тое, ствараць плацдарм для форварда, каб ён завяршаў. І вось Ілля, на мою думку, які добра бяжыць за спіну, які добра чуе прастору, які добра можа вось гэтыя моманты адчуваць, яму трошкі ўпэўненасці вось менавіта ў завяршальнай фазе, і не, ведаеш, так вось эпізадычна, а рэгулярна. І ён вось праз гэта набярэ. І вось такія моманты, яны былі б, ну, вельмі пасавалі. Таму ж Леху вельмі пасавалі б той жа Легіі, калі б яна нармальна, структурна будавала сваю гульню. Але, ну, зараз, мне падаецца, у Польшчы з гэтым бяда, і ўзагалі мы, калі паглядзім там зараз пасля 15 тураў, там у лідара чэмпіёнскай гонкі ці то 7, ці то 8 мячоў, ну, ведаеш, як мне падаецца, каманды зноў-такі, якія набываюць легіянеру, там часамі па 7, па 8 чалавек выходзіць у старце, каманды, якія граюць у Еўракубках, ну, могуць сабе пашукаць, дазволіць пашукаць, знайсці форвард такіх завяршальных. Ну і плюс каманды, якія валодаюць грашыма, бо, напрыклад, калі не памыляюся, тая ж Легія свайго япончыка прадала ў Блэкберн вось колькі тыдняў таму там за некалькі мільёнаў. І гэта даказвае, што зноў-такі ў Польшчы на добрым узроўні, калі ты гуляеш, то цябе бачаць увогуле па ўсёй Еўропе і забіраюць каманды, ну, неблагога ўзроўню.
Вось, а замест гэтага, ну, вось бачыш, я, атрымліваецца, у Катовіцах, а тыя ж Легія, Лег, Раков там набіраюць людзей з даволі Мгм. спецыфічных чэмпіянатаў, спецыфічнага ўзроўню і не атрымліваюць, там бяруць колькасцю, а не якасцю, давай так скажам, бо там колькасць гэтых граўцоў групы атакі там 6 чалавек, а калі ты глядзіш канвертацыю момантаў, глядзіш гульні, глядзіш то, як людзі граюць адзін у адзін, людзі ацэньваюць прастору і рухі партнёра, думаеш, божах на ты мой, ну як гэта можна было зрабіць? Мы сказалі, што па гэтых па аб'явах набралі. Ну, там, ведаеш, там, я так разумею, гульня тронаў куды большая, чым у Беларусі, дзе там 5-6 агентаў усё падзялілі, там Мгм. можа прыйсці Дмітрый Сялюк і ўсім раздаць. Тут куды больш гэта ўсё складана, куды больш. Тут жа яшчэ і спартовыя дырэктары, якія сваю гульню вядуць, агенты, зноў-такі камісійныя, зноў-такі трэба яшчэ і польскіх граўцоў трымаць, каб ліміт вось Мгм. гэты мінімальны трымаць. Ну, карацей, вельмі складана ўсё. Пры гэтым ёсць грошы, Мгм. зноў-такі ёсць грошы вяртаць нават палякаў за 1 000 000 з еўрапейскіх чэмпіянатаў, вяртаць. Урбанскі, мне падаецца, з Італіі пераехаў, так? Так. Там, ну, Мгм. шэраг вось людзей, якія зараз ідуць у мікс і, ну, я разумею, што ёсць грошы, і тут пытанне, як імі скарыстацца, каб, ведаеш, зноў-такі не колькасцю, а якасцю браць. Мгм. Слухай, узгадаў, што мы не сказалі пра Яўгена Шыкаўку. Ой, слухай, ну, той выпадак, калі ты вяртаешся з Казахстана і ведаеш, у 29, напэўна, хто толькі яму не казаў, што трэба заканчваць і можна заканчваць. Ну, чалавек, якому і пасля Крумкачоў, і ў часы Крумкачоў пра гэта І казалі. да, Крумкачой, я думаю. Так. Ну, я не магу сказаць, ведаеш, такая будзе вельмі пафасная фраза, вельмі пафасны выраз пра self-made man, але Жэня Можна. Малойчык, што заўсёды ён змагаўся, ён не апускаў рукі, мне вельмі падабаецца то, што, ведаеш, яго так кожны раз хавалі, а ён усё роўна нейкім чынам так выкараскиваўся і знаходзіў сабе месца. І месца не самае благое, бо бачыш, там была няўдалая арэнда ў Грэцыю. Ну, слухай, увогуле са Слуцка кудысьці з'ехаць. Ладно, з Крумкачоў, там цябе пасля таго, як іх разбілі, там можна было разабраць кагосьці, там і мінская Дынамо прыдбала, так, там па Беларусі разбіралі. Але калі ты са Слуцка кудысьці едзеш, калі ты вяртаешся з Казахстана і вяртаешся яшчэ там у мінскае Дынамо і нешта там вырашаеш, пасля ты едзеш у экстраклясу і увогуле там колькі больш за 100 матчаў ён у Кёльцы правёў, дапамог камандзе выйсці ў эту экстраклясу. Зараз ён у Сасноўцы у 3-й лізе, 14 галоў, 6 мячоў. Ну, усё яго было, ён трымае каманду ў сярэдзіне табліцы, але быў такі час, калі ён доўгі час не забіваў, такое, ведаеш, як праклён Мгм. нейкі. Ну, такое бывае, такое, слухай, чакаеш доўгі час, калі слухай, узгадаць таго, што не памятаю, Дэна Лапці выдаў зборнай, колькі ён там 20 матчаў не забіваў ці колькі. Вось такое надараецца, зноў-такі залежыць яшчэ ад ролі, якую ты граеш, ад здароўя, якое у цябе ёсць. Але, ну, слухай, ён малайчынка, ён ужо колькі 3-4 гады трымаецца ў Польшчы, ён пэўны час, зноў-такі, калі ў Кёльцы забіваў, бачыш, і ціснулі ў Беларусі, каб яго ў зборную выклікалі, бо пры усіх гэтых новых людзях і ўладзе Марозаве і там новай генерацыі людзей, якая падрастае, ўсё ж такі, мне падаецца, зараз няма ў зборнай такога чалавека, які мог бы выходзіць і звязваць абаронцаў супернікаў сваёй прысутнасцю не толькі за кошт хуткасці дзейнічаць, менавіта, вось, ведаеш, так ціснуць на Мгм. цэнтральную зону і крышку даваць волю флангавым паўабаронцам. Слухай, ну, Таму Жэнька Малойчык, просто... я вельмі спадзяюся, што, вось, ведаеш, гэты прыклад для людзей з Беларусі, для людзей, якія выступаюць у Беларусі, ну, не тое, што натхняльным будзе, ён будзе паказваць, што нават калі ў вас не атрымліваецца вось на гэтым базавым узроўні, не атрымліваецца у клубах сярэдняй рукі Беларусі, гэта не значыць, што вы скончаны для футбола. Магчыма, што проста вось гэта не ваш трэнер, не ваша каманда, не ваша атмасфера, і не трэба баяцца зноў-такі абнуляць кар'еру і дзесьці пачынаць наноў, дзесьці пачынаць з 3-го дывізіёна, каб з 2-го дывізіёна, каб далей вось у тую ж экстраклясу прабівацца, і на цябе абавязкова звярнуць увагу. Слухай, мне падаецца, што ўвогуле Яўген Шыкаўка — гэта суперскі прыклад чалавека. Адразу зараблю дысклаймер, што мы працавалі з ім у адным клубе ў Крумкачах, і вось для мяне асабіста, ну, то бок,
Калі гэта быў час крумкачоў, калі крумкачы гулялі ў другім дывізіёне, быццам бы каманда без грашэй, змагаецца за выхад у вышэйшы дывізіён супраць Дняпра, каманда, у якой там супербюджэт у 10 разоў больш. І Яўген паралельна, вось толькі я баюся памыліцца, ён працаваў ці то мерчэндайзерам, ці то ён збіраў мэблю, і паралельна гуляў у футбол. І мне падаецца, што ўжо тады, і, магчыма, яшчэ раней яму казалі, што ўсё, пара звязваць, трэба шукаць працу, але ён гуляў, ён в итоге выйшаў з крумкачамі ў вышэйшую лігу, ён навучыўся, мне падаецца, дадаткова і ад Олега Дулуба, і ад таго ж Вячеслава Глеба. Ён у выніку пагуляў за зборную і зараз гуляе ў Польшчы. Хаця у пэўны момант ён ужо вось займаўся працай іншай, не футбольнай. Ну, гэта супер. І напрыканцы давай узгадаем не футбаліста, ну, калісьці футбаліста, а трэнера. Александр Хацкевіч. Легенда кіеўскага Дынама, зборнай Беларусі. І папаў у скандал у Польшчы. Не, Мікалаевіч гэта быў мой краш у свае часы, калі я глядзеў футбол і заўзеў за кіеўскае Дынамо, ну, адпаведна, там легендарныя там Галаўко, Дмітрулін, Калітвінцаў, Шаўчэнка, Раброў, Хацкевіч, Белькевіч. Я такую маленькую лірычную отступ зраблю, ведаеш, я працаваў з ім у нацыянальнай зборнай, і было вельмі складана на пачатку, бо Хацкевіч такі чалавек, нашчадак Лабаноўскага. Калі мы яму прапанавалі ў зборнай, калі вось памятаеш, белакрылыя былі ўсе нашы вось гэтыя ініцыятывы беларускамоўныя, усе гэтыя ідэі аб'яднаць заўзятараў, там всякія фаны, всякія там калабы зборных з рознымі актыўнасцямі, Хацкевіч прыйшоў, сказаў, што я не клоун, я не буду гэтым займацца, я чалавек, які будзе трэніраваць, а не, як ён там казаў, хадзіць па цягніку песні пець. Ось. І ён такім стаўленнем крышку адбіў сразу людзей і тых, хто працаваў з ім ад сябе. Вось такая, ведаеш, адмежаванасць была. І мы крышку з ім зблізіліся толькі пасля таго, як у Нідерландах мы адхапілі 1-4 ці 1-5 ад Галандыі. Вось я памятаю, мы ўвечары ўжо ўначы з Лёнем, нашым аператарам, выходзім на ганак, Лёнка пакурыць пайшоў, ну, да ночы там монтавалі гэтыя флэшы і ўсё такое, і стаіць Хацкевіч. Стаіць такі, ну, бачна, што ён перажывае, ён гэта ўсё праз сябе прапускае. Ось, і нешта падыходзіць, ну, ведаеш, такі смолток, ну, як вам, што, хлопцы, там, туды-сюды, пачалі размаўляць. Ну, і раптам ён бачыць, што я там трошкі разумею ў футболе, і ён так пачаў трошкі сам раскрывацца, размаўлялі, ну, і карацей некалькі гадзін так праразмаўлялі, і ён увесь час стаіць, ведаеш, гэта цыгарэтку за цыгарэткай. Ось, я гляджу на гэта, кажу, Мікалаевіч, калі б вось мне хто ў дзяцінстве сказаў, што вось гэты Хацкевіч, на якога я гляджу, ён насамрэч паліць як цягнік, ну, для мяне б гэта быў все шаблоны схлопнуліся. Ён кажа, калі б ты ведаў, колькі мы ў тыя часы яшчэ і бухалі, то ты ввогуле за кіеўскае Дынамо не заўзеў ні за кого з хлопцаў. Вось, ну і ведаеш, пасля гэтага толькі трошкі мы вось гэтую сцяну прабілі з ім. І чаму я гэтую гісторыю прыгадываю? Тут была гісторыя, можа, нехта не памятае, калі ён у Сасновец прыехаў у ніжэйшы дывізіён, но яго не вельмі задалося па гульні. Яны за 6 матчаў 2 балы толькі набралі, ну і, адпаведна, фанаты Сасноўца уварваліся на трэнінг, пачапаліся з гульцамі і пабілі там, кінуліся на Мікалаевіча, кінуліся на Залеўскага, які быў там генеральным менеджерам. Прыехала паліцыя, нікога не знайшлі, карацей, завялі справу, але пасля гэтага звольнілі Хацкевіча, звольнілі Залеўскага, ці яны там самі зайшлі, гэта ўжо другая справа. Ну і пасля там Хацкевіч распавядаў, што ледзьве не замова была, ведаеш, каб яго выкінуць з клуба, паставіць новага стаўленіка. Але я разумею, што, па-першае, вось гэта пазіцыянаванне Хацкевіча, яно, магчыма, не змянілася яшчэ з часоў зборнай. І я думаю, што гэта паўплывала на гульцоў, і знайсці вось гэтую камунікацыю з ім было складана. Тым больш, што менталітэт, ведаеш, мне распавядалі, як Олег Блахін прыйшоў у нацыянальную зборную Украіны галоўным трэнерам і на кожным трэнаванні казаў гульцам, там, форвардам, ну як ты не можаш патрапіць? Я такіх эпізодах там 10 з 10 клаў, там, дай мне мяч, это я зараз пакажу. Ну, вось мне падаецца, што там вось такога ж кшталту камунікацыя была, бо калі мы з табой паназіраем за кар'ерай Хацкевіча як трэнера, ну, амаль нідзе, акрамя кіеўскага Дынама, якое было шахцёрам там заўсёды ў галактыцы, ну, яго нідзе нармальна не атрымлівалася.
падаецца ні ў віцебску, ні пасля там ён у Расію Мгм. ездзіў, ротар падаецца, ці халера яго ведае кудысьці там, ні пасля дзе ён там аднаўляў кар'еру. Ён менеджер, ён больш чалавек, які можа там, ведаеш, прыстроіць аднаго гульца, паразмаўляць за другога, кагосьці падцягнуць, але ён чалавек, які такі больш бізнес-складу, давай так скажам, бо хто ў футболе сутыкаўся з такімі момантамі, той зараз зразумее. Ён і зараз, калі мне падаецца, ён дзе там у Кавалёўцы ці ў Палесе ва ўкраіне дзесьці ён так як ген-менеджер клуба ці як там яго пасада называецца. Мгм. Вось. Таму тое, што яго пабілі, гэта, як мне падаецца, проста вось такая хайп-гісторыя, якую раззьмулі, якая была цікава, каб прыцягнуць увагу да 3-го дывізіёна. Гэта гісторыя, каб нейкія такія ўнутраныя свае справы ў Сасноўцу выправіць, але гэта не пра трэнінг, гэта не пра тое, што яго каманда насамрэч у тыя часы выглядала даволі блёкла. І калі мы паглядзім, то і зборная Беларусі такога ж кшталту гульні якасці выдавала, як мы не можам сказаць, што там, ведаеш, была пастаўлена неяк атака класна, неяк былі там камбінацыйная гульня была даволі цікавай, ды ўвогуле якая стылістыка была. Таму я думаю, што гісторыя з фанатамі гэта такі добры хайп, які Мгм. дазволіў яшчэ раз там прозвішчу Хацкевіча дзесьці з'явіцца і пасля яго вынесці тады. Бо памятаеш, тое ж самае у Карміяцісе на Кіпры тое ж было, што вынікаў не было і заўсёды у Хацкевіча пасля гэтага хтосьці вінаваты. Для мяне гэта Окей. таксама вельмі такі маячок зразумелы, што калі ў цябе вінаваты ўвесь свет, не можа такога быць, што Мгм. ўсе салдаты ідуць не ў ногу, а адзін ты толькі крочыш у ногу. Ой. Нагадай, калі ласка, нашым гледачам і глядачкам, дзе цябе можна пачытаць, паглядзець яшчэ і Слухайте, пабыць больш. у меня есть шикарный YouTube подкаст про NBA, называется «Какого Hero». Мы с велизарным задовольнением будем рады новым людям. Есть YouTube, есть телеграм-канал Got Ended, які присвечены баскетболу. Калі у вас есть ідэі, жаданне, каб мы зладзілі з Максом асобна яшчэ нейкае шоу і пачалі долучаць туды яшчэ і спартоўцаў, дайце нам ведаць. Калі вы спонсор, асабліва дайце нам пра гэта ведаць, каб мы маглі больш не працаваць паралельна з выпускамі подкаста, а зладзіць нармальнае такое шоу «Уся праўда пра беларускі спорт». І адпаведна, калі ёсць запрашэнні нейкія ў вас для супрацы, я буду з задавальненнем рады іх разгледзець, бо яшчэ магу і па сёння, што дзіўна, і пісаць, і размаўляць, і займаюся і кансультую па піяры, па камунікацыях людзей з розных галін, таму буду рады вашым зваротам. Дзіма, дзякуй табе. Табе слухаць і мантаваць потым адно задавальненне. Кажу, як і глядач, і як монтажыста гэтага выпуску. Дзякуй вялікі за Добра. запрашэнне, спадзяюся, яшчэ пачуемся ў будучыні. Дзякуй. Дакладна пачуемся. Да сустрэчы.